То бок я працаваў з еўрапейскай камісіяй, я працаваў з кангрэсам Злучаных Штатаў, якія і прымалі рашэнне аб выдзяленні гэтых сродкаў на дапамогу менавіта беларускаму народу, пад імя беларускага народа. Праз пад тую барацьбу, пра якую мы заявілі ў 2020 годзе. А паколькі я быў за гэта адказны у офісе Святланы Ціхановскай, то я запрасіў Андрэя Ягорава, каб ён далучыўся да гэтай працы як чалавек, які найлепш разумее, ці, магчыма, адзін з тых, хто найлепш разумее гэтае поле грамадзянскай супольнасці, які ведае людзей, які людзі ведаюць яго і давяраюць яму. Ён арганізаваў гэтую працу па ўзаемадзеянні з асобнымі сектарамі, каб яны правялі гэтую працу ўнутраную, і пасля мы склалі гэта ў адзін асобны дакумент, які пасля прадстаўляўся еўрапейскаму звязу. Таму Андрэй у гэтым сэнсе заўсёды працаваў адкрыта. Ён працаваў не ў адзіночку, ён працаваў з десяткамі структур, і з палітычнымі структурамі, і з арганізацыямі грамадзянскай супольнасці, і з медыямі тымі самымі. Таму у гэтым сэнсе можна толькі падзякаваць Андрэю за тую працу, якую ён зрабіў і рабіў не адзін год, дарэчы. Таму я тут абсолютно упэўнены ў тым, што гэта было і своечасовае рашэнне прыцягнуць менавіта яго да гэтай працы. Я не думаю, што хтосьці мог бы зрабіць яе лепш.